Дорогие браты и сестры, хочу на початок спытаться у вас про такую одну рэч. Скажите, калі ласка, хто з вас любіць прымаць падарункі? Ёсць такія людзі. Я люблю. А другое пытанне такое. А хто з вас любіць дарыць падарункі? Ну, ёсць трошки. Шчыра прызнаюся, не люблю дарыць. Не таму, што шкада, а таму, што заўсёды гэта пачынаеш разважаць, думаць, што трэба падарыць чалавеку, каб яму было патрэбна, каб гэта не было пустым. Падарунак — гэта заўсёды штосьці складанае. Ну, асабліва для мяне. Калі мне кажуць, штосьці трэба купіць на падарунак, то можна штосьці прасцейшае. І ведаеце, і вось падарунак, які мы вельмі часта дарым альбо прымаем, сапраўды некаторыя з нас думаюць, што гэта вось менавіта залежыць ад таго, важнасць падарунка, залежыць, ці там колькі ён каштаваў, гэта вось залежыць, наколькі ён будзе патрэбны гэтаму чалавеку, якую мае вагу гэты падарунак. Ну, некаторыя так думаюць. Некаторыя думаюць, што сапраўды падарунак гэта канкрэтна вось менавіта тое, што патрэбна гэтаму чалавеку, як я лічу, і што гэта для яго таксама мы надаём сэнс гэтаму падарунку, не толькі тое, што матэрыяльнае, але таксама тое, што духоўнае. Вось што з падарункам ідуць словы, ідуць нейкі жэст любові, тое, што мы хочам перадаць гэтаму чалавеку. І сапраўды, што больш важнае не сам падарунак, але тое, што мы вось менавіта для гэтага чалавека даём, ну, в сэнсе слоў кажам, хочам даць яму сваю любоў, увагу і гэтак далей. І у нас вельмі часта ёсць таксама такая ментальнасць, што калі я іду ў госці, то не магу не прыйсці без нічога. Як это я прыйду з пустымі рукамі? Таксама вось такі вымер падарунку, што я калі іду да кагосьці, ну, трэба нешта прынесці. І чаму так вось збліжаюся да гэтага падарунку? Бо, ведаеце, ёсць у нас ментальнасць таксама, можа не ва ўсіх, але што калі я іду да Бога, то я таксама, трэба ж нешта мець у руках, нешта даць. Можа не ва ўсіх, але вельмі часта так ёсць. І ведаеце, вось менавіта з гэтага падарунку хацеў пачаць, таму што вось менавіта сёння Христос кажа вельмі важную рэч, якая кажуць пра адносіны паміж намі і Богам. Вось калі паглядзець на кніжнікаў і фарысеяў, і ўвогуле той свет, які быў у часе Хрыста і перад ім, для іх вельмі важна было, каб прынесці ахвяру. Каб вось менавіта я прыходжу ў святыню, каб скласці ахвяру з барана, з казляняці, хтосьці з птушак, таксама нейкія грошы ўкінуць у святыню, на ахвяра на святыню. І для іх гэта было важна. Але Христос звяртае ўвагу на штосьці іншае. Ён кажа, канешне, прасцей прыйсці, штосьці скласці, кінуць і пайсці, але сэрца сваё не змяніць. Гэта прасцей. Я думаю, што і ў сучасным свеце мы можам у нейкім сэнсе не ўсе, не заўсёды, але штосьці такое ёсць у нас. Я прыйду, нешта дам, і ўсё будзе добра. Але сэрца свайго не змяню. І гэта вось пытанне, пра якое сёння кажа Христос, якое кіруе на пачатку вось менавіта да кніжнікаў, да фарысеяў, але таксама і для нас, да нас. Ведаеце, пытанне, якое чуе сёння Христос, якое задаюць Христу, гэта тое, што чаму ён направляюць да вучняў, ну, але, канешне, і да Хрыста. Чаму ваш настаўнік есць і п'е з грэшнікамі? Чаму ён есць і п'е з мытнікамі?
Гэта, можна сказаць, параўнальна. Мытнікі гэта заўсёды былі у вачах фарысеяў грэшнікамі, таму што яны бралі падаткі, збіралі падаткі са свайго народу. Яны былі, можна сказаць, адной з найгоршых людзей у тым свеце. І калі паглядзець у іншым Евангелію, то можна пачуць таксама тое, калі задаюць гэтае пытанне не толькі вучням, але таксама вучням і Хрысту, асабліва вучням. Чаму вы сядаеце і ясце з грэшнікамі і мытнікамі? І ведаеце, сапраўды, вось калі я разумею гэты момант, я разумею, як было складана вучням. Христос іх паклікаў, і сапраўды гэта патрэбна было навяртанне сэрца, каб сесці разам з мытнікамі і з грэшнікамі. Бо ў той культуры, у той ментальнасці, у тым адчуванні для іх гэта было найгоршае. Можа, хтосьці з вас глядзеў гэты фільм «Ізбраныя» пра Хрыста, які серыял. Ён вельмі даўгі, але там шмат цікавых гісторый, паказаных з Бібліі, які можна ўбачыць, і тады інакш разумееш тое, што напісана ў Бібліі. І вось там таксама паказваецца гэты момант, як вучні супраціўляюцца таму, што Христос робіць. Што ён размаўляе, есць, сядае да стала з грэшнікамі і мытнікамі. І вось паглядзіце, у маім сэрцы такое адчуванне, гэта наколькі Христос павінен быў перамяніць іх сэрца, каб яны селі разам з ім. Вось можна так сказаць, што калі ў іх пытаюцца, чаму вы ясце з мытнікамі і грэшнікамі, бо наш настаўнік так робіць. Бо наш настаўнік паказаў, што гэта больш важна, чым ахвяры. Што мы перамянілі сэрца, бо ён нам даў прыклад. І ведаеце, вось менавіта сёння Христос нас да гэтага запрашае. Цікавы момант, які мяне дакрануў, таксама сённяшняе Евангелле, ніколі не звяртаў на гэта ўвагі, што імя Матвей перакладаецца як дар Бога. Дар Бога. І кожнае імя у тыя часы мела вялікую вагу. Яно не давалася проста так. І калі мы чытаем у Бібліі, яно заўсёды для тых людзей яно мела агромную вартасць. І імя Матвей. Но цікава, што імя Матвей толькі ў Евангелі Матвея. Гэта ён сам пішаць у сваім Евангелі і называе сябе Матвея. Бо Лука і апостол Марк, яны будуць пісаць Левій. Чаму вось мяне гэта звярнула ўвагу? Бо толькі Матвей зразумеў, што вось маё сапраўднае імя дар Бога, вось Бог мяне убачыў такім у сваіх вачах. Нягледзячы на тое, што ён быў можна сказаць, адным з найгоршых грэшнікаў у вачах усяго народа. Але вось Христос менавіта убачыў яго як дар Бога. І ён заўсёды ў сваім Евангелі будзе пісаць Матвей, Матвей. Не будзе пісаць Левій, Матвей. І вось уявіце сабе, я задаў сабе такое пытанне. А вось ці у думках тых людзей, ці калі запытацца ўсіх, хто быў побач, нават у вучняў, якія былі побач у гэтым моманце, калі было пакліканне Матвея, ці хтосьці думаў пра Матвея, што ён сапраўды дар Бога? Ніхто. У серыяле гэта таксама цікава паказана, гэта «Ізбраныя», што Пётр яшчэ доўгую гісторыю будзе на Матвея глядзець крыва, бокам, будзе ад яго трошкі адыходзіць, будзе казаць, што ты найгоршы з усяго Ізраіля, таму што ты збіраў падаткі. А Христос на яго глядзіць як дар Бога. І ведаеце, і Матвей гэта зразумеў, што позірк Хрыста не згаджаецца з тым, што думаюць пра Матвея іншыя. І да чаго ўсё гэта, так можна сказаць, накіроўваецца?
што менавіта мы ў нашым жыцці таксама вельмі часта дасвячаем такой міласэрнасці, такога позірка Хрыста. Што сапраўды, асабліва ў споведзі, калі мы прыходзім, магчыма, я ў вачах іншых, магчыма, нават у сваіх вачах, я не годны называцца дарам Бога. Але Христос пра гэта заўсёды нагадвае, што кожны у яго вачах можа насіць імя гэта Матвей, дар Бога. Але што з гэтым звязана? Гэта не толькі вялікая радасць для нас, але таксама гэта выклік, што прыходзячы ў святыню, прыходзячы да Бога, што тое, што накіроўвае Христос і кажа, міласэрнасці хачу, а не ахвяры. Што прыходзячы, каб я прагнуў змяніць сваё сэрца, я прагнуў перамяняцца. Не даць больш на ахвяру, не ведаю, на штосьці іншае, неяк дапамагчы, не толькі гэта. Гэта ўсё добра, але галоўнае сэрца. Галоўнае, што я хачу змяняцца. Я хачу менавіта як гэтыя вучні, якія, паглядзіце, інакш пачалі глядзець на грэшнікаў, інакш пачалі нават з імі размаўляць. Тыя, якія да моманту сустрэчы з Христом, яны б ніколі не размаўлялі і не селі бы за стол з грэшнікамі і мытнікамі. Але пасля сустрэчы з Христом яны сядаюць за стол, таму што так рабіў настаўнік. І менавіта для нас гэта такі выклік, што вельмі часта, каб маё сэрца было міласэрнае да іншых. Чаму? Таму што так рабіў наш настаўнік. І няхай гэты заклік міласэрнасці хачу больш, чым ахвяры. Няхай будзе ў нашых сэрцах, сапраўды, каб мы прагнулі гэтага перш за ўсё. Сэрца міласэрнае. Тое, што я сам вельмі часта дасвячаю ў сваім жыцці міласэрнасці Божай. Што чую гэта, што я з'яўляюся дарам Бога, не гледзячы на тое, што часамі перажываю розныя упадкі, падзенні, змаганні, грахі. Я гэта чую. Але ці я гатовы таксама пробаваць, прасіць Хрыста, каб маё сэрца перамянялася, каб я іншымі вачамі глядзеў на тых, хто побач са мной. Хоць гэта вельмі часта нялёгка, мы будзем вучыцца гэтаму ўсё жыццё, як гэта рабілі апосталы, але да гэтага імкнёмся. Ісці да выкліку Хрыста, міласэрнасці хачу больш, чым ахвяры.